Еврорадио.ФМ. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на канале YouTube. 23 жніўня крама «Сымбаль Бай», крама з нацыянальным каларытам. Нашыя сябры і партнёры, да прыкладу, па праграме «Ідэя X», дзе мы сумесна шукаем нацыянальную ідэю, святкуе сваё пяцігоддзе. З гэтай нагоды юбіляры ладзяць адмысловы «Сымбаль Бай Фест», які па плане пройдзе ў культурнай прасторы «Пясочніца». Хто там будзе і што там будзе, мы сёння і пагаворым з маім госцем у студыі, а гэта кіраўнік «Сымбаль Бай» Павел Белавус. Добрый дзень. Добрый дзень, Павел. Мы усе людзі вопытныя, памятаем яшчэ, як там год, два, тры таму, там пастаянна былі там нейкія праблемы, ці то там з атрыманнем гастролькі, ці то там з арганізацыяй і правядзеннем канцэрта, ці то там водаправод прарываў у памяшканні нечакана. Гэтым разам, без усялякіх праблемаў, вот сказана песочніца, у песочніцы ўсё і будзе. На дадзены момант так, мы падпісалі дамовы з усімі юрасобамі, арендавалі гэтую пляцоўку і ўсіх запрашаем 23 жніўня ў пясочніцу. Чаму менавіта пясочніца? Бо, па-першае, гэта такая моладзевая сучасная пляцоўка, дзе там і адбываюцца шмат цікавых імпрэзаў. Па-другое, яна вельмі блізка ад нашай крамы, фактычна там у некалькіх метраў ад нас, і таму мы вырашылі, што ну і мы сябруем з імі, праводзілі некалькі разоў мерапрыемствы і падумалі, што гэта будзе файна, добрае месца, не трэба весці туды, як кажуць, фудтракі арганізоўваць, там харчаванне, а ўжо ўсё ёсць на месцы, і адмысловая сцэна там ёсць, дзе можна праводзіць мерапрыемствы. Ну і, адпаведна, мы вось спыніліся на гэтай пляцоўцы, і я спадзяюся, калі там з надвор'ем пашчасціць, а пакуль што прагнозы добрыя, у нас сапраўды атрымаецца добрая такая сустрэча і нашых прыхільнікаў, і партнёраў, і сяброў, і ўсіх тых, хто любіць беларускамоўных выканаўцаў, беларускую музыку. Такім чынам, 23 жніўня, юбілей крамы «Сымбаль Бай», пясочніца. Адразу вот я тут как бы пачаў з такога наезда, ну ці гарантуеш ты нам, што мы там добра адпачнем. Насамрэч трэба было пачаць з віншаванняў. Віншую. 5 гадоў працы, пачыналі ўсё вельмі сціпла з такой ініцыятывы, якая не ва ўсіх выклікала давер, што яно, як кажуць у моладзі, пакаціць. Тым не менш, за 5 гадоў, пакуль вот мы пагаворым пра, раз такая ёсць нагода, пра дасягненні, падвядзем пэўныя вынікі. За 5 гадоў, вот для сябе, ацэньваючы гэтыя гады, гэты шлях, што дасягнулі? Ну, у першую чаргу я скажу, што мы хутчэй нават пераплюнулі тыя мои уласныя чаканні, якія былі ад гэтага праекту. Бо ўсё пачыналася з простай ідэі. У нас была грамадская арганізацыя «Арцядзіба», мы рабілі нейкія мерапрыемствы, мы ў тым ліку праводзілі збор подпісаў і кампанію падтрымку чырвонага сцягу і наданню гісторыка-культурнай каштоўнасці. І тады, калі мы праводзілі гэтую кампанію, я атрымліваў вялізную колькасць вось гэтых зваротаў людзей, дзе ўзяць сцяг, дзе ўзяць майку з пагоні, дзе купіць вышыванку. І гэта ідэя проста нарадзілася, што трэба стварыць краму з таго, што быў попыт, а не было прапановы фактычна. І першая вось самая ідэя, якая ў мяне ў галаве была, гэта зрабіць месца, дзе ўсё тое, пра што людзі мараць і хочуць мець, але такога месца сапраўды не было. І ідэя першая была, ну, сабраць там нейкія самыя такія хадавыя топавыя рэчы, якія вось людзей цікавяць. І, ў прынцыпе, глобальнай нейкай стратэгіі развіцця, што там з гэтага атрымаецца, асабліва і не было. І фактычна вось мы там стартанулі летам якога тоже 14-го года, мы стартанулі там фактычна з 10-15 рэчаў. Гэта былі рэчы з пагоняй, это былі вышымайкі, гэта былі чырвона-белыя сцягі і ўсё. І ну, было там каля 20 найменяў. Зараз у нас на сайце ўжо прадстаўлена каля 1000 розных найменяў, і так расло. Там было 10, 20, праз год там 100, праз год 200. І
я заўжды прывожу такі, ну, класічны прыклад ва ўніверсітэце, што спачатку ты працуеш на залікоўку, яна на цябе. Так і ў нас атрымалася, што спачатку я вышукваў, дзе гэта зрабіць, пераконваў, што не трэба баяцца, што, вось глядзіце, Лукашенко прымаў прысягу пад гэтым сцягам. Што б там далей не адбывалася, ён все адно застанецца ў гісторыях першы дзяржаўны сімвал Рэспублікі Беларусь, які пагоня. Паглядзіце пагоня ў гісторыка-культурная каштоўнасць. Паглядзіце, мы атрымалі адказ ад Міністэрства ўнутраных спраў, што ў іх няма ніякіх прэтэнзій да чырвона-белага сцяга, ён не з'яўляецца забароненым сімвалам. То бок мы пераконвалі ў тым ліку людзей паказаць, што гэта не страшна, а гэта наш сімвал, не апазіцыі, не нейкай палітычнай партыі, а нашы беларускія, пад якімі мы атрымлівалі там у пачатку 90-х незалежнасць, на пачатку 20-го стагоддзя адстойвалі права мець сваю краіну, і гэта наша гісторыя. І, ў прынцыпе, гэта, я думаю, што спрацавала. Яно спрацавала, што да нас пайшлі, і мы паказвалі прынцыповасць, што мы любім і будзем адстойваць гэтыя сімвалы, і вось гэтая шчырасць і прынцыповасць, яна як бы дала штуршок і дала ў тым ліку штуршок вось гэтай ўсёй кірунку. Пачалі з'яўляцца новыя крамы, людзі перасталі баяцца ў сваіх там, не ведаю, рамеснікі вырабляць нейкія рэчы з пагоні, магніцікі. Зараз прыйдзеш нават у верхні горад, там на свята, заўжды ты знойдзеш нейкую рэч, нейкі сувенір з пагоні. І адна з задач было пераламаць, паказаць, што гэта не страшна, і тут няма чаго баяцца. А гэта наша, роднае, што яно як бы мае права жыць, і ёсць проста неверагодная колькасць прыхільнікаў, якія ведаюць, што гэта трэба і гэта правільна. Ну, а адна справа пераламаць, ну, я не ведаю там каго, сябе, каб вот пачаць прадаваць гэта, а то прыйдуць жа ж да мяне, там вот я тут такое прадаю. Пераламаць людзей, якія, можа, хочуць гэта набыць, але баяцца. Але вот як пераламаць свядомасць чыноўніка, бюракрата? Да, міністр унутраных спраў у палаце прадстаўнікоў і мне асабіста на камеру адказваў, да, не адзін раз, што мы не маем прэтэнзій да чырвона-белага сцяга як такога і гэтак далей. Там да пагоні не маюць прэтэнзій. Але чыноўнікі, вот ці былі прэтэнзіі да іх? Ну вот як гэта вот яны прадаюць гэтыя чырвона-белыя сцягі, і тут у цэнтры горада гэта ўсё? Ну, якраз таки я хочу сказаць, што у мяне ось такое ўсё ж таки склалася адчуванне, што часцяком у нашых беларусаў у розных структурах прысутнічае гэтая самацэнзура. То бок мы прывыклі за там 20 гадоў, калі гэтыя сімвалы змянілі фактычна на новыя, ці вярнуліся да старых сімвалаў БССР, і вось гэта як бы у вялікай колькасці людзей працуе тумблер. Ага, гэта адмянілі, гэта забаранілі, а плюс яшчэ гісторыі з затрыманнямі вялікая колькасць, да, там чаго толькі не адбывалася. І часцяком працуе уласны тумблер. Ай, лепш я гэта не дазволю, лепш гэта я прытрымаю, чым пасля ў мяне з'явяцца праблемы. І, ну, апошняя гісторыя, напрыклад, з вось гэтай журналісткай барысаўскай газеты. Яе не прасіла рэдакцыя, ну, як яна кажа, як галоўны рэдактар. Яна сама палічыла, што лепш я замажу і зраблю гэтыя недарэчныя фотаздымкі, дзе ў чалавека проста чырвоная пляма замест пагоні, чым раптам у мяне ўзнікнуць праблемы, калі я змяшчу гэтыя фотаздымкі і пасля там мяне звольняць ці штосьці яшчэ. А пасля атрымалася вось такая рэакцыя, што як бы, ну, з яе пачалі як бы крыху там пасмейвацца, ну, навошта гэта было зроблена. Яна сама ў выніку змяшчае пасля пагоню там на сваёй аватарцы ў сацыяльных сетках. Ну, вось гэта яскравы прыклад. Ці прыклады там зараз, ну, мне падаецца такі цікавы прыклад, што адбываецца з чырвона-белым сцягам на вялікіх фестывалях. Спачатку раней толькі чырвона-белы сцяг, все ведалі, гэта суткі, гэта штрафы. Пасля ось у нас было там першыя гады людзей на фестывалі, калі знаходзілі ў яго канфіскоўвалі, ці вялі на размову, ці складалі штраф. Ось апошнія прыклады, напрыклад, там Баброва, Афеста, на якіх таксама не мы іх не ініцыявалі, людзей не прымушалі там падымаць сцягі. Яны самі прыходзілі, і там адбываліся сітуацыі, што проста да гэтых людзей падыходзілі, там, не ведаю, ахоў фестывалі, папрасілі, калі ласка,
прыбярыце, ну лепш не трэба. І ну я думаю, што гэта таксама наш вынік, што вось ад сутак, ад штрафаў гэта перайшло до такога типа, ну лепш прыбяры, каб абы чаго не было. І ну гэта ўжо нейкая беларускае, якое трэба пераламаць. І вось і да, і ўсёй нашай справай вы не уяўляеце, колькі разоў нам пісалі, а вы не боитесь, а вы ж прадаёце запрещенное, а вы же это же нацысцкае ці штосьці яшчэ. Як бы я казаў, а чаго баяцца? Ну калі ты дзейнічаеш у рамках заканадаўства і ты даказваеш, што нема тут, трэба саміх беларусаў яшчэ пераконваць, што ну не трэба свайго баяцца. Ну, і мы ніколі нікога не заклікалі там выходзіць, не ведаю, і на нейкія недазволеныя мерапрыемствы. Але калі ну і фактычна мы кажам, што ну то бок гэта абсурдная сітуацыя, да, але трэба даказваць, што сапраўды гэта не страшна. І взять прыклады таксама, напрыклад, футбольных матчаў за мяжою, да, калі тут ты не можаш на стадыён прыйсці з гэтым чырвона-белым сцягам і цябе яго там забіраюць і просяць прыбраць, а мы бачым пасля трансляцыі тых жа адбораў нацыянальнай зборнай уже дзе-небудзь за мяжой, і там і БТ нічога не можа зрабіць, калі пад гімн людзі дастаюць сцягі і яны як бы буйным планам трапляюць у кадр. Таму я тым дзейнасцю мы сваю дзейнасцю спрабуем паказаць, што хопіць ужо змагацца з незразумелымі вось гэтымі ветракамі. Ну ёсць гэты сімвал, ну няхай яны існуюць, калі не дзяржаўныя, але хай існуюць паралельна. Ёсць дзяржаўны сцяг, дзяржаўны герб Рэспублікі Беларусь, ёсць гістарычныя, там нацыянальныя сімвалы. Іх жа шмат, іх гэта не толькі бел-чырвона-белы сцяг і пагоні, гэта і арнамент, гэта і калюмны, гэта і крыж Ефрасіні Полцк. Гэта ўсё нашыя агульныя сімвалы, за якімі вялікая гісторыя нейкіх дасягненняў, там змаганняў за нашу краіну, за права звацца Беларусю і мець сваю дзяржаву нам як нацыі. І вось ну нешта ў нас атрымліваецца, але заўжды у нейкіх момантах ўсё адно вось такая гэта перастрахоўка пачынаецца, і ты зноў па-новаму пачынаеш даказваць, што так рабіць не трэба. Ты расказаў такія вот цікавыя гісторыі, як там заціскалі, ты там спрабавалі там нешта там націснуць, а вот ёсць такія гісторыі, калі ты, скажам, раз выходзіш там у зал крамы і бачыш там які-небудзь нечаканы ці выбітны чалавек, а можа чыноўнік які-небудзь, які набывае там, ну я не ведаю, хай не майку з пагоняй, но можа быць кубак які-небудзь там з беларускім арнаментам. Такіх прыкладаў вельмі шмат. Па-першае, у нас перабывалі з рэпартажамі ўсе дзяржаўныя тэлеканалы, здымаюць, прыходзяць. Па-другое, мы працавалі з вялікай колькасцю буйнога беларускага бізнеса. Вось апошняя гісторыя з Аліваріяй рабілі сумесны такі праект у межах падрыхтоўкі да фэста. Мы працуем вельмі актыўна з айцішнікамі, з айці-кампаніямі. Ды і дзяржаўныя прадпрыемствы у нас афіцыйна, не тое, што прыйшоў нейкі чыноўнік і сам ціхенька нешта набыў. Мы працуем з гарвыканкамам. Не раз яны у нас аптовыя замовы рабілі, там нейкія сувеніры. Ясна, што яны, напрыклад, не будуць браць бел-чырвона-белыя сцягі. Яны возьмуць там нешта прысвечанае беларускай мове, беларускім сімвалам арнаменту. Мы не раз працавалі з Міністэрствам надзвычайных сітуацый, якія ў нас бралі. Мы не раз працавалі з мінскім аблвыканкамам. Нават БРСМ у нас афіцыйна замаўлялі, вось у іх яны праводзяць кожны год акцыю вышыванка немаўляці, і там на Дзень незалежнасці дораць мамам, якія нарадзілі такія, ну, дзіцячыя вось такія майкі з арнаментамі. Яны таксама у нас афіцыйна гэта набывалі. І ну і такіх прыкладаў вельмі шмат, як і буйны бізнес, у тым ліку з дзяржаўным капіталам, так і дзяржаўныя установы у нас афіцыйна ну набываюць нейкія сувеніры, бо і ну часам мы самі здзіўляемся, што як так, мы ж такія бела-чырвона-белыя, яны да нас прыйшлі, але як кажуць, нашых людзей і людзей, якія ўсё разумеюць, але нічога не могуць змяніць, вельмі шмат. Ну добра, што яны хаця б прыходзяць да вас, хоць са словамі, ну вы ж самі ўсё разумееце. Павел Белавус, мы перарвемся на невялічкую паузу. Сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У другой частцы больш падрабязна пра цікавосткі сімбаль байфэсту. Єврорадіо. Новини – наша справа.
Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Падчас праверкі звестак аб мініраванні сёння было эвакуявана больш за 2000 чалавек, а ўвогуле з пачатку 2019 года следчы камітэт распачаў 35 крымінальных спраў за заведама непраўдзівыя паведамленні. Больш падрабязна пра гэтыя масавыя фальшывыя паведамленні на нашым сайце euraradio.fm. Кожны беларус павінен Расіі $795, каб разлічыцца з дзяржпазыкай перад Расіяй. Усе мы павінны скінуцца менавіта амаль на $800. Так насельніцтва Беларусі зможа сабраць 7,5 мільярдаў. Нагадаю, што менавіта Беларусь з'яўляецца галоўнай даўжніцай Расіі. Пра гэта паведамляе сёння агенцыя РБК. У тройку лідарак уваходзяць таксама Украіна $3,5 мільярды і Венесуэла таксама 3,5. Для вяртання пазыкі Расіі украінцы мусяць скінуцца па $88, а венесуэльцы па 106. Хоць пазыка Венесуэлы і менша ў параўнанні з Украінай, але паўднёваамерыканская краіна невялікая. Яна меншая на 10 мільёнаў чалавек, чым у нашай паўднёвай суседкі. Александр Лукашенко прызначыў новага галоўнага ідэоляга, ім стаў 40-гадовы Андрей Кунцевич. Ён стаў намеснікам кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта, адказнага за ідэалогію СМІ. Лукашенко паставіў яму задачы. Новаму ідэолагу давядзецца займацца перадвыбарчай кампаніяй, звярнуць увагу на працу з моладдзю, якая сядзіць у інтэрнэце, і, па словах Лукашэнкі, чытае там пра палітыку дзяржавы, усё на выварат перавернутае. Андрей Кунцевич нарадзіўся ў Магілёве ў 1979 годзе. Спачатку рабіў кар'еру журналіста. Працаваў у Бялыніцкай раёнцы за над Друццю, даслужыўся да пасады рэдактара газеты, а потым перайшоў на ідэалагічную сцежку. Больш навінаў на euraradio.fm. euraradio.fm. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. І разам з Паўлам Белавусам мы падводзім вынікі пяцігадовага жыцця крамы «Сымбаль-бай», а таксама расказваем пра тое, як будзе святкавацца гэты першы юбілей «Сымбаль-бая». Итак, 23 жніўня крама «Сымбаль-бай» адсвяткуе свой пяцігадовы юбілей у пясочніцы, у прасторы пясочніца. Але першым мы перайдзем да расповеду пра цікавосткі гэтага «Сымбаль-бай-фэсту». Я крыху працягну, ці там, скажем, такі вынік нашай папярэдняй размовы пра тое, чаго нарабіла «Сымбаль-бай» за 5 гадоў сваёй працы. Павел, ўсё ж такі пачынаў ты як вот такі просто человек, идея, вот у меня есть такая идея, неважно як и что, вот хочу яе ажыццявіць. И зараз за 1000 розных найменняў тавараў у вас на сайте. Супрацоўнічаеце з рознымі арганізацыямі, структурамі, міністэрствамі і гэтак далей. Вот ты не адчуваеш сябе, что ты вот з такога просто ідэйнага чалавека, які вот просто распачынаў сваю справу, зараз ператварыўся ў такога бізнесмена-менеджера? Ну так і адбылося, і для мяне гэта адбылося вельмі нечакана, то бок я фактычна быў, просто такім грамадскім актывістам, больш нават, які займаўся культурніцкімі рознымі праектамі, канцэртамі, і ўсё адбывалася, бок, вось як я казаў, што ў мяне не было такой задачы і стратэгіі, там, напрыклад, стаць бізнесоўцам і зрабіць там папулярную турыстычную краму ў цэнтры горада. І то бок ва ўсёй гэтай дзейнасці рухаў рэальна запатрабаванасць. То бок калі б, напрыклад, мы стартавалі, да нас ніхто не пайшоў і нічога не адбывалася, адпаведна, мы не б зарабілі першыя грошы і не ўклалі б іх у далейшае развіццё. Бо фактычна усе 5 гадоў усё, што мы зарабляем, большую частку таго, што мы зарабляем, мы ўкладаем у далейшае развіццё. Спачатку гэта была інтэрнэт-крама там самавывазам у маскоўска-венскім гандлёвым цэнтры. У нас не было фактычна такой рознічнай крамы. Пасля мы дараслі і зразумелі, што можна ўжо адчыняць, пераехалі на Машэрава, адчынілі краму, ўсё ўжо 2 гады споўнілася. Зараз у нас новы кірунак, мы запусцілі 15 новых дызайнаў і запусцілі сваю швейную вытворчасць. То бок мы ўжо не толькі там
перакупаем, перазамаўляем у кагосьці, а мы паўнавартасна частку прадукцыі робім на сваім абсталяванні са сваімі супрацоўнікамі, якія непасрэдна ўжо там і адшываюць і торбы, і майкі, і розныя нейкія дробныя рэчы, значкі, кубкі, магніты, все это мы робім уже самыя на ўласным абсталяванні. То бок мы сталі ўжо яшчэ і вытворцамі, вытворчасць сваю адчынілі. І ўсё гэта якраз такі вось адбываецца, таму што да нас ідуць людзі, да нас набываюць, у нас з'яўляюцца грошы, якія мы далей накіроўваем у новыя кірункі. Тое ж самае Сімбальбай фэст, ён з'явіўся дзякуючы таму, што у нас ёсць грошы яго арганізаваць, каб у нас не было сродкаў і не было магчымасці запрасіць артыстаў, наняць абсталяванне, там, а зноў праводзіць нейкі краўдфандынг, то гэта было б дзіўна, калі б камерцыйная структура збірала грошы, каб праводзіць мерапрыемства. Таму гэта мы праводзім за ўласныя сродкі і такі робім проста падарунак усім тым, ну, хто любіць нас, хто да нас прыходзіў, хто казаў, а вось гэтыя таргашы, яны толькі нажываюцца на святых сімвалах і нічога больш не робяць. Мы паказваем, не, мы робім вялікую колькасць справы, і тыя грошы, якія мы зарабляем, мы укладаем у тое, каб наша справа жыла, і мы паказваем добры прыклад, што вы таксама можаце ў гэтым кірунку развівацца, бо глядзіце, ну, калі падыходзіць з розумам, гэта можа прыносіць прыбытак. Так, сапраўды, калі і нажываюцца на сімвалах, то гэтыя грошы не кладуць ні ў кішэню сабе, а пускаюць на развіццё, падтрымліваюць розныя праекты. Вось падтрымліваюць нашу еўрарадыйную праграму «Ідэя X», да прыкладу. Тым не менш, вот, Павел, вот ты сказаў, пачынаў ўсё, вот, можа быць, там, проста як быў такі грамадскі дзеяч, культурніцкія праекты, зараз фактычна вядомая, уключаная ў турыстычны маршрут усіх нармальных турыстаў крама з нацыянальнай сімволікай. Зараз усе ведаюць Паўла Белавуса як бізнесмена, як аднаго з арганізатараў БНР-100 святкавання, аднаго з арганізатараў фестывалю «Наш дзень». Зараз Сімбальбай фэст. Такім чынам, ну, ўжо вядомасць ёсць, бізнес ёсць. Ну, пора пераходзіць у палітыку. Парламенцкія выбары вот акурат на носе. Пра палітыку пакуль мне 32 гады, вось будзе якраз 22 жніўня. Ну, я для сябе вырашыў, што пакуль ты рэальна не адчуваеш, што ў цябе ёсць, як бы, ну, там, магчымасць выйграць, напрыклад, у парламенцкіх выбарах, ці нават калі у цябе ёсць магчымасць выйграць і ты пераможаш, то ў цябе не будзе магчымасцяў там сапраўды ўплываць на нейкія важныя падзеі і мяняць гэтую краіну. Таму пакуль што, ну, я не ведаю, ці дарасту я да таго, каб станавіцца публічным палітыкам, ці не, гэта будзе ў тым ліку залежыць ад таго, як будзе далей развівацца наша краіна. Мне цікава тое, чым я займаюся, мне цікава сапраўды рабіць нейкія прэцэдэнты ў тым ліку і рабіць тое і ў культурнай, можа быць, кірунку, і ў бізнесе тое, чаго раней ніхто і не рабіў, і сваім прыкладам натхняць іншых. І гэта ў мяне атрымліваецца, і неяк мяняць зараз кірунак і займацца палітыкай, ну, мне на дадзены момант гэта не цікава. Я фактычна у тым ліку лічу, што сваёй дзейнасцю з гэтай грамадскай бізнесовай магу, можа быць, і больш уплываць на нейкія з'явы ў краіне, чым той жа палітык у парламенце. Взяць прыклад таго ж дня вышыванкі, на першы, на другі чыноўнікі вось такімі вачыма глядзелі, што вы тут хочаце такое правесці. А прайшло год-два, і ўжо і Міністэрства замежных спраў свае дні вышыванкі праводзіць сумесна з амбасадарамі, і горад БРСМ праводзіць. Таму мне цікава гэты кірунак, бо атрымліваецца і яшчэ вялікая колькасць там ідэй ёсць, якія не рэалізаваныя, і ёсць яшчэ шмат чаго рабіць. Ведаеш, вот, дзякуючы, напэўна, таму, што вот вы разам арганізавалі, ну, пры дапамозе іншых людзей, але вы былі галоўныя завадатары, так бы мовіць, той же самы БНР-100, гэта вот Белаус, Пальчыс, вас пасля гэтага і ўспрымаюць як такое новае пакаленне, такое трыо, трыумвірат такі. І от калі раптам Матолька з Пальчысам скажуць, мы тут вырашылі,
Ідзем у дэпутаты. Ты ж беларус, як трэці пастаянны наш партнёр, павінен з намі ісці таксама. Я з задавальненнем паўдзельнічаў у іх там выбарчай. Ну, я ведаю, што яны таксама не збіраюцца і не плануюць, і я б з задавальненнем паўдзельнічаў у палітычнай таго чалавека, у якога я веру, то бок за якога ёсць сэнс впісацца не з мэтаю проста паўдзельнічаць, а перамагчы. Напрыклад, ну, мы на 100% упэўненыя не тое, што нам хтосьці шапнуў, што вас возьмем, а самі упэўнены, што мы пераможам, і калі будзе такая асоба, з якой варта ісці, быць упэўненым, што сапраўды, ну там, не ведаю, на 99 для сябе быць упэўненым, што ёсць шанец перамагчы, тады гэта варта. Але мне б цікавей, як чалавеку, які якраз такі не на... Ну, так атрымалася, што там БНР-100, БНР-101, мы як галоўныя медыйныя персоны былі, а мне заўжды было цікава быць за кімсьці, фактычна менеджерам, там, прадюсерам. Вось я займаўся Вінсента канцэртамі, я там па лініі рэспублікі шмат дапамагаў на пачатку, ды нават узяць, вось у нас будуць выступаць на Вібэнд, абсалютна на валанцёрскіх нейкіх я дапамагаў ім, калі яны першы раз у адборы на Еўрабачанні удзельнічалі, прыдумаў там медыакампанію, нейкія карцінкі, відэа, там у соцсетках папулярызавалі, што трэба, каб беларуская песня паехала. Другі раз, калі ў іх атрымалася, вось мы прыдумалі тады такі спантанны флешмоб «Кіс Беларусь», калі яны пацалаваліся, і гэта вельмі добра зайшло. То мне цікавей працаваць у камандзе і, ну, і все ж таки, калі ўжо хтосьці захоча ісці ў палітыку, працаваць на гэтага чалавека, бо я, ну, як сябе, як палітыка, пакуль што не вельмі бачу. Вот так і наражаюцца шэрыя кардыналы. Але ты зрабіў ужо такі першы анонс. Я яшчэ раз нагадаю, што 23 жніўня у прасторы Пясочніца пройдзе Сымбаль-бай фэст. Павел ужо сказаў, што сярод удзельнікаў музычнай часткі гэтага фестывалю будзе Наві-бэнд. Што яшчэ? Так, мы зрабілі такую акцыю, запусцілі ў сацыяльныя сеткі. Просто спыталі ў людзей, у нашых падпісантаў, каго б вы хацелі бачыць на... Ну, каго б вы хацелі, каб мы запрасілі, каб вось выступілі на нашым свяце. Было там сотні прапаноў, і мы прааналізавалі гэтыя прапановы, тыя гурты, якія найбольш часта... Бо спачатку была ідэя запрасіць маладыя, такі маладняк, каб паказаць вось новыя маладыя гурты адкрыць, але пасля, калі мы прааналізавалі каго людзі, то это фактычна было прыкладна 6-7 гуртоў, якія найбольш прасілі. Гэта прасілі Вольскага, Нізкіс, Крамбамбулю, БН, Наві-бэнд, Акуте, Паліна, ну і, здаецца, і Дзецюкі. І проста вырашыў, паколькі з гэтымі ўсімі гуртамі я знаёмы, з іх лідарамі, і мы вырашылі абзваніць і спытаць, хто ў гэты дзень зможа прыйсці, зможа выступіць. Ну, ось, і такім чынам у нас склаўся такі лайнап з 4 гуртоў. Гэта будуць БН, гэта будзе гурт Акуте, які ў гэтым годзе новы альбом прэзентаваў. БН, дарэчы, у восенню ім будзе 20-годдзе гурта, таксама добрая нагода сустрэцца. Гэта Наві-бэнд, з якім шмат гадоў сябруем, шмат чым дапамагалі, заўжды з імі на кантакце і трымалі кулакі, калі ў іх там яны удзельнічалі ў гэтых міжнародных конкурсах. І 4-ы гурт, які сёння ў вас прэзентуем, гэта будзе гурт Дзецюкі. Мы іх не прэзентавалі загадзя, бо быў у іх канцэрт у суботу ў Мінску, такі невялікі канцэрт. Яны зараз уже запісалі новы альбом, і, ну, мне падаецца, гэта гурт сапраўды, які вельмі шмат людзей пыталася, і мы звярнуліся, яны пагадзіліся прыехаць з гародні, таму 4-ы гурт гэта будзе Дзецюкі. Такім чынам, паўтараю яшчэ раз, Прыйшлі людзі, якія любяць беларускую мову, якія любяць нашы сімвалы, і задача у тым ліку часам да нас вось людзі, якія там спрабуюць па-беларуску гаварыць, звяртаюцца нема з кім, нема дзе, і вось гэта фактычна такая камунікацыйная пляцоўка, дзе можна знайсці новых сяброў, дзе можна будзе пачуць багата беларускай мовы, і спадзяемся, што там
тыя, хто не ведаў, дзе тусавацца і з кім гаварыць па-беларуску, там знойдзе новых паплечнікаў, новых сяброў. Ну і гурты сапраўды гэта лепшыя, адныя з лепшых беларускамоўных гуртоў, таму мне падаецца, што павінен быць проста файны канцэрт, і яшчэ ўсё ж такі лета, і далей і мы хочам далей працаваць менавіта ў кірунку, паказваць, што мы вось такі нацыянальны арыентаваны брэнд і падтрымліваць усё наша беларускае. А прыйсці можа кожны жадаючы. Так, уваход будзе вольны, пачатак о 18 гадзіне, і гэта тэрыторыя былога завода «Гарызонт», Машэрава 11, таму, калі ласка, прыходзьце, будзем усіх чакаць. Не, я чаму спытаўся, там, ці ўсім можна? Ясна, што мы будзем рады бачыць людзей у нашых рэчах, у нашых цішотках, бо сапраўды там тысячы людзей. До 23 числа ўжо выпусціць гэтую новую перадзамоў. Са зніжанай навінкі, якія расказваў не іх намаляваў, яны і проста, як кажуць, даў ТЗ, што вось ідэі нарадзіліся, вось гэта трэба у нас. Дзякуй вялікі. Такім чынам, 23 жніўня, прастора Пясочніца, 5 год святкуе крама «Сымбаль-бай». Дзякуй вялікі. Павел Белавуз, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.